Свет веселый, яркий аллея. Тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Ледзь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Бяспека на кухні. Да вечара. Да сустрэчы, любая. Бывай. Нешта вы надта радуецеся. Помніце, што вы мне паабяцалі? Зрабіць хатняе заданне. Не раскідваць цацкі. Не даць дзецям памерці з голаду. Калі ласка, толькі без фастфуду. Вядома, я прыгатую што-небудзь з кулінарнай кнігі. Выбірайце, што хочаце, тата зробіць. Ого, тата, ты самы круты! Яху, амаль гатова! Джин! Што гэта джин? Трохкрокавая сігналізацыя. Трохкрокавая? Ніколі не чуў. Вядома, бо я толькі што яе вынайшла. Яна звініць, калі дзеці выходзяць з бяспечнай прасторы. З бяспечнай прасторы? Ага, дзіцячая бяспечная прастора – гэта зона за 1 метр да небяспечных рэчаў. Абагравальніка або пліты. Паміж імі і дзецьмі мусяць быць 3 крокі. Геніяльна! А? Чаму ён зазвінеў? Адно дзіця выйшла з бяспечнай прасторы. Але я не дзіця. Можа, ты і вялікі, але яшчэ не дарослы. Прэч, пачвара! Перамаглі! Круто, тата! Гатова! Дружок! Не пройдзеш, не пройдзеш! І удар! Усё, ты выбыў! Выходзь! Гэта мама? Алло? Усё цудоўна. Пітер? Ён робіць дамашку. Люсі? Яна збірае свае цацкі. Вячэра? Так, амаль гатова. Ужо пахне ежай. Ну, я паехаў. Пастаўце сабе трохкрокавую сігналізацыю. Абавязкова, яшчэ раз дзякуй. Бывай, Рой! Наступны дом Пітера і Люсі. Так, спачатку парэжам цыбулю. Вусік трэба рэзаць, хоп-хоп. Тата, дай мне нарэзаць. Не-не, нож небяспечны. Хто хоча дадаць солі? Я дадам салю, а я перчу. Пахне файна. Амаль гатова, а? Гэта мама. Пачакайце, дзеці. Алло, здароў, як маешся, любая? І я. Што такое, дружок? О, не, мяса гарыць. Пітер, што ты робіш? Мяса згарыць, трэба перавярнуць. Горача. Акуратна. Пераварочваю. Гатова. Пітер! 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 Люсі, чаго ты крычыш? Глядзі! Вячэра амаль гатовая. Чакаем цябе. Дзеці! Га? З дома Пітера ідзе дым.
Пітер, візьми мене за руку. Добра. Дзеці, Роберт, вибирайтеся з дому. Так, ужо. Як добре, що ніхто не потерпів. Дякую, Рой. Ти виратував нам життя. Постарайтеся, каб гэта не паўтарылася. Там вам некалькі парадаў. Не пакідайце кухні, калі пліта працуе. У любую хвіліну можа нешта загарэцца. Каля пліты нельга класці нічога гаручага, напрыклад, паперу або сурвэткі. Яны вельмі хутка загараюцца. Не дазваляйце дзецям і жывёлам набліжацца да агню або гарачай ежы. Яны не ведаюць правіл бяспекі і могуць пацярпець. Так, ясна. Што вы тут робіце? Мама! Ты казаў, вячэра гатовая, вось я і прыехала. Чаму вы на дварэ? Ну, милая, наконт вячэры мы падумалі паесці ў рэстаране. З чаго гэта б, га? Усё, час ехаць! Так, у рэстаран! А кулінарная кніга? Рэстаран! Рэстаран! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.